Зараз на полях Гомельской области золоты час. Аграры активно убирают кукурузу на зерне. Один з таких працаўнікоў Александр Зычкоў. Мужчына працуе на прадпрыемстве «Искроветка» уже больше за 40 гадоў. Калектыў яго любіць і шануе, бо ён старэйшы трактарыст-машинист. Прынцып Александра просты. Якасць на першым месцы. Зерно хорошее и кукуруза хорошая. Урожай хороший, но погода мешает. У сельгаспрадпрыемстве «Искроветка» да ўборкі прыступілі ў ідэальны момант. Пачаткі дасягнулі аптымальнай спеласці. Яны шчыльныя, а зерне наліліся насычаным жоўтым колерам. І гэта адзін з галоўных паказчыкаў высокай якасці будучага корму. Галоўнае наладзіць камбайн так, каб мінімізаваць страты і пашкоджанні зерня. З гэтага участка ў Будакашлёўскім раёне ўраджайнасць складае 102 цэнтнеры з гектара. Для эфектыўнай работы ў палях штодня задзейнічаны 3 камбайны. Асноўным інструментам з'яўляецца зернеўборачны камбайн, абсталяваны спецыяльнай кукурузнай жаткай. За адзін дзень са спрыяльнымі ўмовамі надвор'я аграрыі намалочваюць больш за 170 тонн зерня кукурузы. Гомельскія аграрыі кожны дзень уносяць свой уклад у харчовую бяспеку рэгіёна, і кожны кукурузны пачатак на вес золата. Алеся Гурн, Ганна Кустачова, Владислав Козлов, телерадиокомпания «Гомель».